Доброго ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Сёння мы, як і заўсёды, падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Кася, а што гэта ты выразаеш, сняжынкі? Да Новага году яшчэ дастаткова часу. Можна столькі ўсяго зрабіць. Не, Новы год тут ні пры чым. Я вырашыла паспрабаваць сябе ў мастацтве. Хачу ствараць шэдэўры. Адразу шэдэўры? А па-іншаму ў касе быць і не можа. Галоўнае, Кася, у любой справе мець вялікае жаданне. Дзякуй, Патап. Ты мяне заўсёды падтрымаеш. Не тое, што Лесік. Я просто гавару тое, што бачу. А пакуль я бачу, што ты прынесла папяровыя сурвэткі і пачала іх знішчаць. Што? Знішчаць? Ды я спрабую выразаць самы прыгожы ўзор, такі, якога ніколі ніхто не бачыў. Ох, здаецца мне, замест гэтых сурвэтак будзе вялізная гара дзірак з паперы. Лесік, можа наша Кася стане лепшай у пейп-арце? Пейп-арт? Гучыць прыгожа, але вельмі загадкава. Потап, а ты сапраўдны эксперт у мастацтве. Кася, дай прыгледжуся да сурвэтак. Глядзі. Ну? Так, пейп-арт і ёсць. Я ж казаў, віншую тебе, Кася. Цяпер ты сапраўдная мастачка. Дзякуй, мне вельмі прыемна гэта чуць. Толькі растлумачце мне і нашым гледачам, што гэта за пейп-арт такі. Назва пейп-арт пайшла ад англійскага слова злучэння, якое ў перакладзе азначае папяровае мастацтва. Так, але папяровыя ў мяне толькі сурвэткі. Няўжо з іх можна стварыць мастацкі твор? Яшчэ як! Папяровымі сурвэткамі мастакі дэкарыруюць любую паверхню. І пры гэтым здаецца, што перад вамі выраб зроблены ў складанай тэхніцы. У якой яшчэ тэхніцы? Здаецца, што перад намі ткацкі выраб, чаканка, вышыўка ці разьба па дрэве. І як гэта атрымліваецца? Сурвэткі спецыяльна робяць мокрымі. Скручваюць з іх розныя ўзоры, а пасля умацоўваюць на якой-небудзь паверхні. А затым фарбуюць у розныя колеры. І атрымліваецца незвычайная прыгажосць. Яшчэ якая! Ой, добра, што вы мне падказалі, што існуе пейп-арт. У мяне адразу столькі ідэй з'явілася. Кася, ідэі гэта цудоўна, але адкладзі іх на потым. Зараз у нас добраранак. Усе гледачы настроіліся на нашу праграму, а ты хочаш сваімі справамі заняцца. І праўда, гэта не вельмі выхавана. Але мне хочацца яшчэ трошкі прыгажосці з сурвэтак зрабіць. А ў мяне прапанова. Мы з сябрамі глядзім мультфільм, а ты ў гэты час займаешся сурвэткамі. Дамовіліся? Толькі калі мультфільм скончыцца, ты адразу вяртайся да нас і нашых любімых тэлегледачоў. Ага, так. Не падвядзеш? Не хвалюйцеся, не падвяду. Тады я ўключаю мультфільм. Вы ніколі не думалі, чаму нашы сябры сталі нашымі сябрамі? І праўда, чаму? Моя лепшая сяброўка магла выбраць у сяброўкі іншую дзяўчынку, а выбрала мяне. І табе прыемна сябраваць менавіта з ёй. Пры гэтым мы такія розныя. Моя сяброўка высокага росту і вельмі разумная, але ёй цікава быць са мной. А табе з ёй. У нас заўсёды ёсць тэмы для размоў. Мы ўвесь час нешта абмяркоўваем і вельмі любім смяяцца. Кожны можа пахваліцца сябрам, з якім хочацца размаўляць бясконца. Вядома, лепшых сяброў аб'ядноўваюць агульныя інтарэсы. Але я лічу, што ёсць нейкая сяброўская магія, і я паспрабую разгадаць гэтую загадку. Кася, можа напіш навуковую працу на гэтую тэму? А чаму не? Збяруся, паспрабую усе думкі затрымаць у галаве, і навуковая праца будзе гатовая. А пакуль я прапаную пазнаёміцца з вельмі добрымі сябрамі. Зараз можаце здзіўляцца. Гэта леў і сабака. Леў такі вялікі, да яго лепш не падыходзіць блізка.
А собачка такі маленькі. І дзе жывуць гэтыя сябры? Леў Бонзігер і такса Абі жывуць у амерыканскім парку аховы дзікіх жывёл. І як жа яны пасябравалі? Усё проста. Калі маленькая ільвяня страціла бацькоў, дабравольцы прывезлі яго ў парк. Бедненькі, як яму было самотна аднаму. Але гаспадары парку вырашылі пазнаёміць ільвяня са сваімі таксамі. Паглядзець, ці змогуць яны разам пагуляць. Добрая ідэя. І льву так спадабалася гуляць з сабакамі, асабліва з таксы па мянушцы Абі. Кожны дзень Абі прыходзіў да цара звяроў і чакаў, калі яны пачнуць гуляць. Цудоўныя малыя. Ільвяня расло і стала вялізным львом Бонзігерам, але яго памеры не сталі перашкодай для сяброўства. Такса Абі працягваў прыходзіць да льва і не баяўся? Ніколечкі. І хто адгадае, якая любімая гульня была ў сяброў? Магчыма, даганялкі? Правільна! Спачатку леў даганяў сабачку, а потым сабака льва. І перамагала заўсёды сяброўства? А як жа? І так на працягу многіх гадоў? Усё так. Яшчэ Абі дапамагаў сябру чысціць зубы. І не баяўся львінай пашчы? Уявіце сабе. Вось што значыць сябры. Лічу, многім трэба павучыцца такім адносінам. А я ведаю, што акрамя гульняў падабаецца ўсім сябрам на свеце. І я таксама. Разам з лепшым сябрам весела, бясконца глядзець мультфільм. А зараз самы час мультфільм і паглядзець. Загадкі любіце? Яшчэ як! Тады давайце пазагадваем. Толькі сёння мне б хацелася пачуць складаную загадку. Нечакана. Ось так. Сёння я хачу трошкі параздумваць. Як скажаш, Кася. Ёсць у мяне такая. Слухайце уважліва. І вы, сябры, далучайцеся. Калі ведаеце адказ, адразу гучна гаварыце. Мы вас пачуем. Загадка. Мяне ўсе просяць, мяне чакаюць, а як толькі з'яўляюся, хавацца пачынаюць. Так, што ж гэта можа быць? Дакладней, хто? Думайце, думайце. Ой, Лесік, здаецца, я ведаю адказ. І гэта ты, Лесік. Я? Лесік? Вось гэта адказ. Лесік, цябе ж усе просяць, каб ты падзяліўся цікавай інфармацыяй. Так і ёсць. Цябе яшчэ і чакаюць. Ты ж кумір усіх дзяцей. Ну, я нават не ведаю. Зато я ведаю. Цябе чакаюць, ты прыходзіш, у цябе пытаюцца. А я з'яўляюся і... І усе хаваюцца. Ой. Не-не-не, гэта неправільны адказ. Ніхто не хаваецца, калі Лесік з'яўляецца. Я думала, што першай справілася з загадкай, а атрымліваецца, не справілася. Потап, у цябе ёсць разгадка? Гэта дождж. І ўсе нашы гледачы таксама здагадаліся. Дакладна, дождж. Можаце паглядзець, ці ідзе зараз дождж за акном. Паглядзелі? А зараз сядайце зручней, мы ўключаем мультфільм. Цудоўная ў нас сёння раніца атрымалася. Але надышоў час развітвацца. Няхай ваш сённяшні дзень пройдзе цікава. Карысна. І абавязкова весела, верных сяброў і новых адкрыццяў. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспіце!